Як казаў тата дядзі Фёдора, быў бы ў мяне такі робот. Я, может, и не женился бы никогда. З грузам у 30 кілаграм ён можа прайсці амаль 13 кіламетраў. Спрытна лётае там, дзе я б ужо тройчы звярнуў сабе шыю, танчыць на адной назе. На яго можна узбіцца нагамі і паскакаць. Карацей, гэты жалезны сабака па-ўсялякаму прыніжае не толькі чатырохногіх, але і двуногіх. Гэта новая мадэль кітайскага робота Unit 3 A2 Stellar Explorer. Жвавы памочнік, прымяненне якому можна прыдумаць у разведцы, патруляванні, выратавальных працах, экспедыцыях. Адзіны мінус: калі ён пачне танчыць на адной назе, то ўсе суседзі падумаюць, што ты канчаткова з'ехаў з глузду і купіў сабе робота-стрыптызёра за $1000. Вітаю, на вашых экранах новы выпуск Тэхнавукі. За мікрафонам я, Віталя Ляхновіч. Просто зараз прыціскайце падабайку, бо наперадзе будзе шмат цікавага. У Кітаі прыдумалі арыгінальны спосаб астуджаць дата-цэнтры, апускаць іх проста ў акіян. Ну, як прыдумалі? Як заўсёды з кітайскімі вынаходкамі натхніліся тым, што ўжо паспрабавалі на захадзе. У 2020 годзе ля берагоў шатландскіх аркнейскіх астравоў з марскога дна паднялі даволі незвычайную жалезную рыбіну. Сервер памерамі з кантэйнер, увесь аблеплены ракушкамі і абвіты водарасцямі. Але гэта быў не скарб іншапланецян і, на жаль, не схованка хентая Біла Гейтса. Гэта быў эксперымент Microsoft, падводны дата-цэнтр, які правёў на глыбіні 35,5 метраў больш за 2 гады. Унутры амаль 1000 сервераў на 28 петабайт, якія ніхто не чапаў рукамі з моманту пагружэння. Гэта апошняя фаза шматгадовага праекта Natick, які Microsoft запусціла яшчэ ў 2014 годзе. Ідэя нарадзілася ў Шона Джеймса, былога падводніка, які палічыў, што калі палова насельніцтва планеты жыве ў прыбярэжнай зоне, дык чаму б не захоўваць даныя там жа проста пад вадой? Патрэба ў новых спосабах захоўвання і астуджэння сервераў сапраўды вялікая. Колькасць інфармацыі, якую стварае чалавецтва, расце шалёнымі тэмпамі, а дата-цэнтры з так званым штучным інтэлектам жруць энергію як... Толя, блядь! Толя! Каб серверы не згарэлі, іх трэба астуджаць. Звычайна для гэтага трацяцца каласальныя аб'ёмы электрычнасці і вады. Для разумення маштабаў, сярэдні дата-цэнтр можа прапускаць праз сябе сотні тысяч літраў вады штодня. Гэтая вада пасля сыходзіць у атмасферу ў выглядзе пара ці ў каналізацыю. І ўсё б нічога, але такія аб'екты нярэдка будуюць у засушлівых рэгіёнах. Прыкладам, у Арызоне або на Блізкім усходзе, бо сухое паветра менш шкодзіць абсталяванню. Вынік: тэхналогіі канкуруюць з фермерамі і гарадамі за адну і тую ж ваду. А вось акіян — натуральны халадзільнік, які не патрабуе дарагой прэснай вады і пры гэтым адводзіць цяпло хутчэй за вентылятар у спёку. Microsoft першыя выпрабаванні ў 2015 годзе правяла каля Каліфорніі. Невялікі герметычны модуль з серверамі правёў пад вадой 4 месяцы і не прамок. Далей больш сур'ёзная фаза. Стварылі 12-метровы цыліндр з 12 стэлажамі сервераў, сістэмамі астуджэння і азотным паветрам унутры, каб абараніць тэхніку ад карозіі. Затапілі дата-цэнтр на дне каля аркнейскіх астравоў, месца, дзе звычайна тэстуюць марскія турбіны і хвальныя генератары. 2 гады пад вадой серверы працавалі без перапынкаў, а камеры паказвалі, як корпус пакрываецца марскімі жыхарамі. Калі кантэйнер паднялі, высветлілася, што ўзровень няспраўнасцяў быў у 8 разоў ніжэйшы, чым у звычайных наземных цодах. Без людзей, якія могуць выпадкова зачапіць стойкі, і без каразійнага вільготнага паветра з кіслародам, тэхніка адчувае сябе значна лепш. Энергію цэнтр атрымліваў цалкам з аднаўляльных крыніц — ветру, сонца і эксперыментальных тых самых марскіх устаноў. Спажыванне энергіі пад вадой было значна ніжэйшае, чым на сушы. А што з экалогіяй?
Microsoft сцвярджае, што тэмпература вады вакол дата-цэнтра практычна не змянілася, узрасла ўсяго на некалькі тысячных градуса, але эколагам і такое не даспадобы. Па выніку праект Natick так і застаўся эксперыментам. Нягледзячы на ўсе плюсы, дальнейшую працу над праектам спынілі, а некалькі звязаных з падводнымі дата-цэнтрамі патэнтаў усё ж такі зрабілі адкрытымі. Магчыма, дзякуючы гэтаму кітайцы і вырашылі пайсці пад ваду. Ля берагоў Шанхаю, аднаго з цэнтраў развіцця штучнага інтэлекта, пачалося будаўніцтва падводнага дата-цэнтра, які будзе сілкавацца амаль цалкам ад марской ветравой электрастанцыі. Пад вадой серверам не патрэбныя дарагія халадзільныя установкі. Халодная марская вада праходзіць праз трубы і забірае цяпло ад жалеза. Паводле ацэнак распрацоўшчыка кампаніі Хайлань Юнь, такі спосаб дазваляе скараціць спажыванне электраэнергіі прыкладна на траціну ў параўнанні з звычайнымі цэнтрамі. Першы этап праекта 198 стойкаў з серверамі. Для параўнання, сярэдні наземны цэнтр у Кітаі мае некалькі тысяч такіх стойкаў. Калі праект пад Шанхаем спрацуе, у Кітаі плануюць разгортваць вялікія сеткі такіх падводных дата-цэнтраў. Цікаўнасць да такіх праектаў ёсць і ў іншых краінах, ад Паўднёвай Карэі да Сінгапура. А вось ці апусцяць у мора свае серверы ЗША або Еўропа, залежыць ад таго, як хутка яны змогуць разабрацца з экалагічнымі і прававымі нюансамі, якія Кітай цяпер праходзіць у рэжыме паскоранага курсу. Ідэя выглядае перспектыўнай, а ў будучыні некаторыя воблакі могуць сапраўды пераехаць у глыбіні акіяна. І тады, тлумачачы бацькам, дзе знаходзяцца насамрэч іх фоткі з адпачынку, давядзецца пачынаць словамі: «Ну, яны цяпер пад вадой». Калі вам падабаюцца такія цікавыя навуковыя гісторыі, падтрымайце іх з'яўленне, падпісацца на Patreon, але лепш на сайт, напісаць цёплае слова ў каментарах або проста ціскануць падабайку. Усё гэта агулам дапамагае тэхнавуцы выходзіць далей. Дзякуй тым, хто ўжо робіць гэта. Асаблівая падзяка mova.hau, Дмітрую Судніку, Хіміку 94, Алексею Гулеву, Алесю, Алексею, Яўгену Барановскому і VNT-ID. У Чылі вядомы амерыканскі рытэйл Walmart запускае транспартны эксперымент. Ужо ў верасні гэтага 25-го года па дарогах краіны пачне курсіраваць першая ў Лацінскай Амерыцы цяжкагрузная фура на зялёным вадародзе. Гэта паўнавартасны гадавы тэст, падчас якога аўтамабіль будзе выязджаць з размеркавальнага цэнтра ў Кілікуры, вазіць тавары па вялікім Сантьяга і збіраць даныя, каб зразумець, як маштабаваць такую тэхніку па ўсёй краіне. Чылі даволі цікавы край. Ён расцягнуўся на 4200 кіламетраў, мае як гарачыя пустыні, так і халодныя ветраныя фьорды. У краіны ёсць амбіцыі па дэкарбанізацыі і ідэальныя прыродныя умовы для вытворчасці зялёнага вадароду. Таго, што вырабляюць дзякуючы сонечнай і ветравой энергіі. Ёсць яшчэ шэры вадарод, які здабываюць з дапамогай прыроднага газу ці метану. Пакуль уся інфраструктура для новай фуры абмяжоўваецца толькі цэнтрам у Кілікуры, які ўжо 2 гады сам вырабляе вадарод і рэгулярна запраўляе ім каля 200 пагрузчыкаў. Грузавік зроблены кітайскай кампаніяй Feichi Technology. Запас ходу да 750 кіламетраў. Грузападымальнасць 49 тонн. Бак утрымлівае 75 кілаграмаў вадароду. Але на практыцы, як кажуць эксперты, далёка ездзіць на нулявым баку ніхто не будзе, таму рэальны дыяпазон каля 560 кіламетраў. Для параўнання, ад Кілікуры да самага паўднёвага магазіна Walmart у свеце амаль 3000 кіламетраў. На сусветным рынку такія фуры ўжо ёсць у ЗША, Кітаі, Карэі, Японіі і краінах ЕС. Лідар у гэтым спісе, вядома ж, Кітай, які да канца года плануе выпусціць 25 тысяч вадародных грузавікоў. Праўда, у гэтай агульнай колькасці ўсё яшчэ дробязь ад усіх аўто. Дробязь, якая пры гэтым усім і заўважна скарачаецца. У першай палове года па ўсім свеце было зарэгістравана 4102 электрамабілі на вадародных элементах, на траціну амаль што менш, чым у мінулым годзе. Вадарод, на жаль, апынуўся не такім практычным для лагістыкі, як падавалася яшчэ гадоў 20 таму.
Пры пераўтварэнні электрычнасці ў вадарод, яго захоўванні, транспарціроўцы і зваротным ператварэнні ў аўтамабілі губляецца каля 77% арыгінальнай энергіі. Для батарэйных грузавікоў страты значна меншыя, каля 31%. Сціснуты вадарод складана і дорага захоўваць. Патрэбныя цяжкія і дарагія бакі. Каб перавесці эквівалент адной цыстэрны дызеля, трэба 20 цыстэрнаў з сціснутым вадародам. Вадкі вадарод захоўваць яшчэ складаней. Патрэбна тэмпература мінус 253 градусы па Цельсію, і нават тады спатрэбіцца 8 цыстэрнаў замест адной дызельнай. У такіх умовах цяжка дасягнуць канкурэнтаздольнай цаны дастаўкі паліва, а калі рынак малы, кошт заўсёды будзе высокі. Але кампаніі і ўрады ўжо ўклалі мільярды ў вадарод, таму ёсць палітычная і камерцыйная зацікаўленасць працягваць, нават калі тэхналогія аб'ектыўна не канкурэнтаздольная. Фізіку ўсё ж такі не падманеш, на жаль. Навукоўцы прааналізавалі даныя, сабраныя марсіанскім роверам Curiosity, і стварылі першую ў сваім родзе мадэль доўгатэрміновай эвалюцыі клімату на Марсе. З усімі яго рэльефамі, зменамі арбіты, сонечнай яркасці і геалагічнымі цыкламі. І вынікі не радуюць. Калі жыццё і ўзнікала на чырвонай планеце, то яно хутчэй за ўсё не выжыла на яго паверхні. Прыкладна 4 мільярды гадоў таму Марс быў адносна цёплым і вільготным, з азёрамі, рэкамі і нават морамі, якія па памерах не саступалі каспійскаму. Але гэтая вясна хутка скончылася. Планета паступова астывала і пачалася эпоха, якую вучоны Эдвін Кайт называе эра соляў. Вада, калі і з'яўлялася, то толькі кароткімі выбліскамі. Раставаў снег, утвараліся часовыя азёры, а потым усё зноў ператваралася ў марсіянскую сухмень салянымі пляцамі. З гэтых соляў паступова утвараліся таўшчэзныя адклады, якія сёння даследуе Curiosity на гары Шарп. Менавіта там ровер знайшоў сляды карбанатных парод. Гэта такі тып горных парод, што на зямлі ўтвараюцца, калі вуглякіслы газ звязваецца з кальцыем у вадзе. Гэты працэс выцягвае CO2 з атмасферы і аслабляе парніковы эфект. Падаецца, падобнае адбывалася і на Марсе. Карбанаты маглі зрабіць атмасферу яшчэ халаднейшай. Паводле мадэлі, апошнія 3,5 мільярда гадоў Марс пераважна быў сухі і халодны. Але час ад часу на ягонай паверхні з'яўляліся аазісы, невялікія месцы з вадой, дзе снег раставаў і ўтвараў азёры. Цёплыя, вільготныя моманты былі рэдкімі і доўжыліся ў геалагічным сэнсе нядоўга, максімум 100 000 гадоў. Зразумела ж, даўжэй, чым сёлетнія 3 гадзінкі лета дзесьці ў чэрвені. У гэтых умовах з'явіцца жыццю было б надзвычай складана. Зямныя мікраарганізмы, магчыма, і выжылі б там, але ўзнікнуць з нуля іншая справа. Ці магло старажытнае марсіянскае жыццё, калі яно ўзнікла раней, выжыць у такіх умовах? Кайт сумняецца. Сухія перыяды былі занадта доўгімі, каб што-кольвічы магло вытрымаць іх на паверхні. Адзінае месца, дзе гіпатэтычныя марсіянскія арганізмы маглі б перажыць сухое марознае пекла, гэта глыбокія падземныя воды. Там яны маглі хавацца ў чаканні лепшых часоў. Гэта, лічыць Кайт, адзін з нешматлікіх сцэнараў, якія пакідаюць нам хоць нейкую надзею на жыццё на Марсе. Ці значыць гэта, што дзверы для марсіянскага жыцця зачыненыя? Магчыма, але не цалкам. Гэтая кліматычная мадэль абапіраецца на даныя аднаго ровера з аднаго месца на Марсе. Гэта ўсё роўна, як рабіць высновы пра зямлю, даследуючы толькі ашмяну, можа, трохі больш чырвоную. Даных шмат, але недастаткова, каб рабіць адназначныя высновы. На мінулым тыдні ў сеціве стала папулярным вось гэтае відэа з камандай кітайскіх кіроўцаў экскаватара. Седзячы за 3 маніторамі ва ўтульным офісе, яны аддалена кіруюць сваімі машынамі. Гэта распрацоўка кітайскага стартапу Builder X Robotics. Ён распрацоўвае сістэмы, якія усталёўваюцца на існуючую працоўную тэхніку, злучаюцца з пунктам кіравання і кіруюцца аддалена праз мабільную сувязь ці праз раскінуты Wi-Fi, які ў сваю чаргу можа злучацца з вялікім інтэрнэтам праз Starlink ці 5G. І такім чынам кіравацца ў любым кутку планеты, з любога кутка планеты. Напрыклад, кампанія ўжо дэманстравала аддаленае кіраванне экскаватарам у Японіі.
у той час, як кіроўца знаходзіўся ў Пекіне. Гэта даволі незвычайная форма імпарту працоўнай сілы без фізічнага перасячэння мяжы. Зразумела ж, для бяспекі існуюць розныя разумныя абмежавальнікі і сістэмы, якія адсочваюць сітуацыю вакол машыны і не дадуць ёй кагосьці выпадкова забіць. Але ў падобнай тэхналогіі ёсць нюанс, і яго днямі прадэманстравалі амерыканцы. У США ціха, без фанфараў, ужо год працуе новая кампанія Bedrock Robotics. Цяпер яна выходзіць на сцэну з буйным фінансаваннем у $80 мільёнаў ад венчурных фондаў. Ініцыятары праекту былыя інжынеры Waymo, той самай дачкі Google, што развівае тэхналогіі аўтаномнага кіравання аўтамабілямі. Bedrock займаецца чымсьці падобным да кітайскіх напрацовак, убудоўвае мозг у звычайныя будаўнічыя машыны. Распрацоўваюць камплект, які можна дадаць да ўжо існуючай тэхнікі, каб яна разумела, што трэба рабіць на будоўлі. Сама арыентавалася ў абставінах і працавала нават ноччу, без перапынку на каву, абед ці сваркі з прарабам. Сутнасць ідэі ў тым, каб не мяняць увесь парк тэхнікі, а прапампаваць яго сэнсарамі, камп'ютарам і штучным інтэлектам. Быў МТЗ, стала Тэсла з каўшом. І зразумела ж, выкінуць з гэтай формулы самую непрыемную пераменную – чалавека, якому патрэбныя абеды, сон, бальнічнае, сацстрахаванне і шмат іншых нюансаў, што абцяжарваюць жыццё бізнеса. Штучны інтэлект у гэтым сэнсе куды зручней, ён пакуль не эвалюцыянаваў да такой ступені, каб адчуць усё тое задавальненне ад перакура за кутком пасярод цяжкога працоўнага дня. НАСА мае амбіцыйную і даволі спрэчную задуму да 2030 года даставіць на месяц сапраўдны ядерны рэактар, які будзе даваць не менш за 100 кВт электраэнергіі. Не маленькую батарэйку, як на марсаходах, а паўнавартасную электрастанцыю. Гэтага хапіла б, каб забяспечыць святлом і тостарамі каля 80 сярэднестатыстычных амерыканскіх дамоў. Галоўная мэта – забяспечыць пастаяннае і надзейнае сілкаванне для будучых місій у рамках праграмы Артэміс, якая мае вярнуць людзей на месяц і стварыць там доўгатэрміновую базу. Бо ў месяцовай рэальнасці ў дзень плюс 100 няма атмасферы, якая б дапамагала астуджаць тэхніку, а ноч пры амаль абсалютным нулі, мінус 200 штосьці там, цягнецца 14 дзён. Калі забудзеш зачыніць акно, то на ранку можаш выявіць, што твой калега-астранаўт ператварыўся ў сасуля. Таму інжынеры НАСА і працуюць над надзейным сілкаваннем, каб астранаўты маглі не толькі даследаваць месяц, але і вяртацца дадому не ў выглядзе касмічных эскімо. Але ёсць, зразумела ж, і палітычны падтэкст. Кітай і Расія ўжо некалькі разоў абвяшчалі пра сумесныя планы паставіць свой рэактар на месяцы гадоў 10 так праз 10. А хто зробіць гэта першым, той можа абвясціць вакол аб'екта зону, куды лепш не сунуцца. Пад выглядам бяспекі, зразумела ж. Хто паставіць рэактар першым, той зможа сказаць: тут небяспечна, але небяспечна для вас. Нам нармалёва. На зямлі атамныя станцыі працуюць ужо больш за 7 дзесяцігоддзяў, але на месяцы эфектыўна кіраваць тэмпературай рэактара даволі складана. Ужо ёсць прыклады выкарыстання радыеактыўных крыніц у космасе, зонды Voyager 1, Voyager 2. Яны працуюць ад цеплыні распаду плутонію з 1977 года. Але гэта хутчэй ядзерныя батарэйкі, а не паўнавартасныя станцыі. Магутнасці ў іх усяго некалькі сотняў ват. Цяпер жа гаворка пра скачок ад запалкі да тых вядомых фанарыкаў з Аліэкспрэса, што могуць асляпіць нацыстаў на сакрэтнай базе на месяцы. З тэхнічнага боку задача складаная – даставіць на месяц модулі вагой у некалькі тонн, прадумаць сістэму астуджэння без паветра. Увогуле, калі вы калісьці спрабавалі астудзіць гарбату ў вакууме, вы разумееце, наколькі гэта весела. Таксама абараніць усё гэта ад касмічнай радыяцыі і прыліпучага пылу рэгаліту. І ўсё гэта так, каб нават пры няўдалым запуску ў космас не паляцела нічога небяспечнага. Папярэднія спробы распрацаваць больш сціплы 40-кілаватны месячны рэактар паказалі, што тэхналогія пакуль не дазваляе ўкласціся ў патрэбную вагу.
выходзіла ад 9 до 10 тонн замест запланаваных 6. А тут гаворка пра 100 кілават. Карацей, план выглядае амбітна, тэхнічна складана і можа занадта аптымістычна як па тэрмінах. Але калі ўсё атрымаецца, у чалавецтва будзе атамная батарэйка на месяцы. А там дарога да маштабнай навукі, здабычы рэсурсаў на месяцы і Марсе, будаўніцтва сапраўдных паселішчаў і вытворчасць паліва на іншых планетах. Новая касмічная гонка — гэта не пра тое, хто першы, другі раз даляціць на месяц. Гэта пра тое, хто зможа там застацца. Пакуль жа мы з вамі марым пра месячныя тостары і спадзяемся, што гэты касмічны рэактар не стане чарговым спосабам пацвердзіць старую ісціну. Дзе б чалавек не знаходзіўся, ён абавязкова знойдзе спосаб зрабіць тое месца небяспечным і спрэчным. З вами быў Віталій Ляхновіч. Дзякуй за ўвагу. На разе.